Менш за месяц засталося да самага маштабнага летняга свята Купалле ў аграгарадку Александрыя. У гэтым годзе гасцей фестывалю чакае разнастайная праграма. Канцэрты, тэатральныя пастаноўкі, выставы продажы вырабаў рамеснікаў. Як рыхтуюцца да свята шклоўскія майстры, нам расказалі ў раённым доме культуры. У гэтым годзе Александрыя збярэ сяброў 10 ліпеня. А вось падрыхтоўка да самага галоўнага свята лета пачалася задоўга да маштабнай падзеі, як па ўсёй рэспубліцы, так і ў нашым раёне. Праздник «Александрия собирает друзей» – это грандиозное, масштабное мероприятие. Мы к этому мероприятию, сотрудники районного дома культуры, готовятся, начинают с декабря месяца. Подготовлена сувенирная продукция, которая рассчитана на потребителя разных возрастов. Также сотрудники народного ансамбля народной музыки и песни «Блесковица» будут участвовать в музыкальном сопровождении этого праздника. Будет работать музыкальный островок, где коллективы Могилевской области всех районов будут принимать участие. Наш коллектив в том числе. У рамках рэспубліканскага свята Купалле быў аб'яўлены конкурс дэкаратыўна-прыкладной творчасці «Ручнік. Шлях жыцця чалавека», падрыхтоўку да якога нашы шклоўскія майстры ўжо фактычна завяршылі. 9 з 10 вырабаў цалкам гатовыя. Акрамя таго, у гэтым годзе ручнік быў абвешчаны сімвалам фестывалю. Менавіта гэты элемент выбралі не выпадкова. Ручнік увасабляе адзінства славянскай культуры і адзінства народа. Наши мастера выдержали все те требования, которые давались нам по положению. У нас есть и свадебный рушник, у нас есть семейно-бытовой, у нас есть купальские рушники. И количество рушников, 10 штук, у нас уже изготовлено. И на одном из рушников написано «Шкловский район». Вот все мы эти рушники будем представлять именно на празднике Купалья. Стварэнне ручніка — справа карпатлівая і энергазатратная. Майстры нашага раёна пачалі падрыхтоўку яшчэ зімой. Інакш, прызнаюцца, проста б не паспелі скончыць працу да свята. Я изготовила на конкурс три ручника. Один купальский, второй свадебный и один пасхальный. Труд очень занимает много времени. Ну, я осталась довольна работой. Акрамя ручнікоў, майстры Шклоўскага дома культуры, Славенскага і Гарадзецкага дома рамёства падрыхтавалі і іншую сувенірную прадукцыю. Так, напрыклад, Вольга Кунцевіч у гэтым годзе прадставіла актуальную навінку — сумкі з экалагічна чыстых матэрыялаў. Экосумки – это актуально, это модно, это современно. Это экологический материал, это нам нужно, это помогает ну, нашей окружающей среде. Это недорого, 13-15 рублей в зависимости от вышивки или нашитой ленты. Яшчэ адно захапленне майстра — лялька Тыльда. У гэтым годзе жанчына зрабіла новую калекцыю лялек у сучасным стылі. В прошлом году у меня было немного таких кукол. Были у нас белорусские национальные и было немного кукол современных. Но мы посмотрели, что они заинтересовали покупателей, поэтому мы решили, я решила в этом году сделать побольше. Ну, и это интересно детям, они любят яркое, красивое. Зацікавілі нас і вырабы майстроў Гарадзецкага дома рамёстваў. Кветкавыя, велікодныя кошыкі, дэкаратыўнае ўпрыгажэнне — і ўсё з паперы. Аб незвычайнай тэхніцы стварэння вырабаў распыталі майстра. Эти работы сделаны из газетной бумаги, из обычной. Скручивается трубочка, красится, и потом все как по технологии плетения из лозы. Ну вот получается такая красота. А как долго это все делается? Долгая, кропотливая работа, это многие этапы обработки, покраски, лакировки работ. То есть, ну, кропотливая очень работа. Таксама ў гэтым годзе шклоўскія майстры парадуюць гасцей фестывалю не толькі прыгожымі, але і смачнымі сувенірамі. З навінак — пернікі і іншыя прысмакі з выявай герба Шклоўскага раёна.